Паглядзець, пакарміць і пагуляць з тхаром, янотам або насухай можна ў самым вялікім кантактным зоапарку сталіцы. Пасяліліся жывёліны ў адным з гандлёвых цэнтраў на праспекце Прытыцкага. У жывым кутку побач жывуць два дзясяткі ручных жывёлін і птушак. Усе яны з задавальненнем частуюцца ежай з рук, звяркі з нараджэння. Прывыкаюць да чалавека, з імі штодзень гуляюць па некалькі гадзін і пастаянна бяруць на рукі. Акрамя бурундукоў, авечак, янотаў і тхароў, у кантактным зоапарку ўпершыню пасялілася і сям'я альпакаў, карлікавых лам, а таксама пара качак-мандарынак. Ты всех пагладзіл, скажы, дзядзя? Да. Только уточек не пагладзіл, они убегают. Дзецям вообще здесь можно и не уходить отсюда. Мы вот запустили, кстати, сейчас социальный проект «Пет-терапия». Пет-терапия тут, она сама по себе проходит, когда человек приходит, просто у него идет контакт с животным. Ну, мы будем приглашать детей с интернатов, детей-инвалидов. То есть мы бесплатно, конечно, все это будем проводить для них. Будем лечить, знакомить их с животным миром. Першы міні-зоапарк з'явіўся ў сталіцы ў мінулым месяцы. Хутка сетка кантактных звярынцаў яшчэ павялічыцца. Трэці жывы куток з'явіцца на вуліцы Сурганава ўжо на наступных выхадных.